Якія шляхі вызвалення Беларусі бачаць заходнія палітыкі і прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці? Ці высока Беларусь знаходзіцца ў спісе іх прыярытэтаў? Пра гэта на эканамічным форуме ў польскім горадзе Карпач мы паразмаўляем з кіраўніком народнага антыкрызіснага ўпраўлення спадаром Паўлам Латушкам. Спадар Павел, добрый дзень. Добрый день. Я паглядзеў праграму эканамічнага форума, зразумела, форум эканамічны, на ім абмяркоўваюцца перадусім пытанні гаспадаркі, але пытанне Беларусі, напрыклад, узнікае толькі на 3 дыскусійных панелях з 540. Пытанне Украіны ўзнікае ў дзесяткі разоў часцей. Як бы вы ацэнілі разуменне сітуацыі ў Беларусі з боку еўрапейскага бізнесу і палітыкаў сёння? Я думаю, что это стратегічная памылка, якую робіць Захад у адносінах да разумення сітуацыі ў нашым рэгіёне. Калі выключыць з фокусу ўвагі Беларусь з улікам той рэальнай вайны, якую ініцыявала Расійская Федэрацыя, і пры падтрымцы рэжыму Лукашенка, гэта значыцца запаволіць той вынік, на які чакаюць еўрапейская супольнасць, і таксама і Украіна. Я думаю, чакаюць і ўсе беларусы, каб вайна скончылася паразай Расіі, паразай рэжыму Лукашэнкі. Гэта неразуменне таго, што паасобку разглядаць праблему Украіны ад Беларусі не прывядзе нас да выніку. Бо балкон, які хочуць заставіць у выглядзе нашай краіны, на жаль, Беларусі, можа быць выкарыстаны і пазней супраць Украіны, і не толькі. Мы бачым, што ён выкарыстоўваецца супраць еўрапейскіх суседзяў, Польшы, Літвы і Латвіі. А ці разважаюць увогуле шляхі вызвалення Беларусі, ці гучыць гэтае пытанне, якім чынам зрабіць Беларусь свабоднай дэмакратычнай краінай? Падчас двух выступаў публічных, якія меў месца тут на час эканамічнага форума ў Карпачы, я менавіта канцэнтраваў увагу ад імя аб'яднанага пераходнага кабінета народнага антыкрызіснага ўпраўлення на неабходнасць выпрацавання стратэгіі, бо на сённяшні дзень мы можам канстатаваць, што у нас шмат партнёраў, але у нас, на жаль, не так шмат саюзнікаў, а тым больш нам не хапае праактыўных саюзнікаў. У нас няма стратэгіі з боку нашых партнёраў, якія былі гатовы самадзеянні з намі дапамагаць вырашыць як мага хутчэй крызіс, які існуе у Беларусі ў сувязі з гэтым глобальным крызісам у рэгіёне. Таму патрэбна праактыўная стратэгія. Падчас гэтых двух выступаў усе, хто прымаў удзел у панелях, фактычна аднагалосна выказаліся пра тое, што стратэгіі няма і што яна патрэбна была быць апрацавана яшчэ учора, напэўна, яе трэба рабіць сёння. Лідарамі тут могуць быць краіны-суседзі, это Польша, Літва, Латвія, зразумела, Украіны. Зразумела, падтрымку мы разлічваем атрымаць з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, магчыма, Великабрытаніі. Скажите, калі ласка, ці разглядалася пытанне магчымага ўплыву на беларусаў закрыцця межаў, пытанне, якое зусім нядаўна абмяркоўвалі прадстаўнікі Літвы, Латвіі, Эстоніі і Польшчы, а таксама тое, што зрабіў рэжым Лукашэнкі, забараніўшы, напрыклад, змяняць пашпарты ў консульскіх установах Беларусі і такім чынам заманьваючы шмат каго з іх у пастку, заманьваючы Беларусь, яны могуць быць арыштаванымі. Мы павінны выстаўляць ультыматум Лукашэнку за тое, што ён ажыццяўляе штучную міграцыйную вайну супраць Еўрапейскага Саюзу, дамагацца спынення гэтай вайны і таго, каб Вагнер пакінуў Беларусь. Дыктатар разумее толькі мову сілы. І калі гэту мову сілы паказаць праз гэты ультыматум, што і было зроблена міністрам унутраных спраў, дыктатар павінен адрэагаваць, бо гэта будзе мець наступствы эканамічныя. Але для нас вельмі важным з'яўляецца пастаноўка пытання вызвалення палітычных зняволеных, змены ўнутры Беларусі. І гэта дадатковая дабаўленая вартасць, якую мы павінны атрымаць і дамагацца, каб яна была. Гэтая тэма была вельмі актыўная, абмяркоўвалася сярод палітыкаў у СМІ. Таксама пытанне і пашпартоў. Гэта новая сітуацыя, якая ўзнікае беспрэцэдэнтная на тэрыторыі Еўропы за апошнія, бадай жа 50 гадоў. Фактычна улада нелегітымная рэпрэсуе вялікую колькасць, сотні тысяч мільёнаў грамадзянаў Беларусі. Яна фактычна дае сігнал: я адсякаю ўсіх тых, хто выступіў супраць мяне, альбо вы павінны на каленях прыпаўсці, папрасіць прабачэння, ласкі, я пагляджу, хто з вас пойдзе ў турму, хтосьці не. Гэта таксама праблема не толькі для беларусаў, бо, зразумела, гэта перадусім для нас усіх, але гэта праблема і для Еўропы. Што рабіць з сотнямі тысяч беларусаў, якія знаходзяцца ў Польшы, у Літве, у Латвіі, у Нямецчыне, у Чэхіі? Таму наш сённяшні зварот да гэтых урадаў
каб яны прызнавалі пашпарт новай Беларусі, які ўжо распрацаваны аб'яднаным пераходным кабінетам, каб гэты дакумент стаў прызнаным на тэрыторыі Еўрапейскага Саюза, каб беларусы маглі далей пачуваць сабе грамадзянамі і мець дакумент, які гэта пацвярджае. Гэта новая сітуацыя для еўрапейскіх партнёраў. Мы будзем дамагацца гэтага рашэння. І цяпер я хацеў перайсці да пытання універсальнай юрысдыкцыі. Збіраліся доказы і падавалі дакументы ахвяры катаванняў з Беларусі. Падавалі гэта ў органы Літвы, Чэхіі, Польшчы, Нямецчыны. Але першы судовы працэс, пра які мы пачулі, вядзецца ў Швейцарыі, на якім этапе ўсе іншыя справы, бо іх была не адна і не дзве. Дзясяткі справаў, толькі з якімі мае дачыненне Народнае антыкрызіснае ўпраўленне ў рамках універсальнай юрысдыкцыі. І вось менавіта гэтая справаздача, якая падрыхтавана літоўскай кампаніяй Justice Hub пры падтрымцы Народнае антыкрызіснае ўпраўлення зафіксавала 136 тысяч ахвяраў. І мы гэтую справаздачу на сённяшні дзень перадаем міністрам юстыцыі Польшы, Літвы, Латвіі, іншых краінаў Еўрапейскага звязу. Мы перадаем яе ў Міністэрства замежных спраў. І мы павінны дамагацца таго, каб у рамках нацыянальных юрысдыкцый гэтых краінаў былі распачатыя крымінальныя справы супраць тых злачынцаў, якія здзяйснялі гвалт у адносінах да беларусаў. Гэта выклік, з якім мы сутыкнуліся на працягу гэтых 3 гадоў. І я вельмі моцна кажу словы крытыкі ў бок нашых партнёраў. Я не разумею, чаму не функцыянуе міжнародная сістэма права, чаму канвенцыя ААН супраць гвалту да гэтай пары рэальна не спрацавала. Але таксама гэта пытанне да нас з вамі. Я думаю, хацеў бы звярнуцца да ўсіх беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой, якія з'яўляюцца ахвярамі злачынстваў. Я звяртаюся, шаноўныя беларусы, што мы можам зрабіць? Мы можам пайсці ў пракуратуры. Вы можете звярнуцца ў НАУ, вы можете звярнуцца да праваабарончых арганізацый. Чым больш мы пачнем такіх працэсаў, нават заяваў у бок нацыянальных інстытутаў правасуддзя гэтых краінаў, тым больш шансаў, што нам удасца гэтую плаціну прарваць. І крымінальныя справы пачнуць узбуджацца, а асобы, якія здзяйснялі злачынства, будуць аб'яўляцца ў вышым. Такім чынам, вы акрэслілі ўжо 2 метады ціску на рэжым Лукашэнкі. Гэта перспектывы закрыцця мяжы і перспектывы ўзбуджэння супраць яго і яго акружэння крымінальных справаў у міжнародным крымінальным судзе. Ці збіраецеся вы выкарыстоўваць гэтыя 2 рычагі, каб, напрыклад, вызваліць палітвязняў? Безумоўна так, бо гэта наша сіла. На жаль, сёння сказаць, што мы можам падняць рух унутры Беларусі, нереальна. Але працаваць над гэтым трэба. І мы працягваем гэту працу. Цяжка, гэта вельмі складана. Канешне, ніхто гарантаваць не можа, як будзе паводзіць сябе Лукашенко. Але тое, што ў гэтай сітуацыі трэба намагацца і ставіць вельмі востра пытанне аб вызваленні палітзняволеных, я, безумоўна, у гэтым перакананы. І важна, каб нашы партнёры, якія ведуць тэхнічныя камунікацыі з рэжымам, скажам так, каб гэтае пытанне было абавязкова ў парадку дня. Якія вы далі 3 парады беларусам, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі, што трэба рабіць, каб наблізіць час свабоды, дэмакратыі, незалежнасці? Для нас вельмі важна выведка. Выведка на сённяшні дзень гэта прынцыпова важна для нашага руху. Все тыя, хто могуць усталяваць шляхі камунікацыі, яны розныя могуць быць. Я не хацеў бы агучваць. Кожны чалавек, калі просто пасля гэтага інтэрв'ю падумае, ён знойдзе спосаб, як бяспечна для сябе перадаць тую ці іншую важную інфармацыю. І такая інфармацыя паступае, яе трэба больш, каб разумець, што адбываецца там. Зразумела, трэба працягваць, падтрымліваць матывацыю. Вельмі цяжка сёння казаць пра стварэнне такой шырокага руху камунікацыі. Што гэта можа быць? Паміж сябрамі, паміж блізкімі людзьмі, матываваць адзін аднаго. Мы не здаемся, мы вядзем барацьбу. Перамога будзе за намі. Я ў гэтым перакананы. Цяжка, час, ён ідзе, ён дэматывуе. Але я веру ў тое, што справядлівасць будзе на нашым баку. Пра тое, як на захадзе бачаць шляхі вызвалення Беларусі і якія рычагі ўздзеяння на рэжым Лукашэнкі мае беларуская грамадзянская супольнасць, у тым ліку, якая знаходзіцца на захадзе, мы размаўлялі з кіраўніком Народнага антыкрызіснага ўпраўлення спадаром Паўлам Латушкам.